Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Рост прыбытковасці. Адлічэнні па дзяржаўных акцыях у рэгіёне выраслі ўтрая. Лічбавізацыя медыцыны. Спецыялісты РНПЦ вучацца выкарыстоўваць штучны інтэлект у практыцы. Высокая адзнака. Праекты тэлерадыёкампаніі «Гомель» атрымалі ўзнагароды конкурсу Генпракуратуры. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Гомельская вобласць дэманструе рост даходаў ад дзяржмаёмасці. За апошнія гады сума дывідэндаў па дзяржаўных акцыях вырасла ўтрая. У 2025 выплаты дасягнулі 22 мільёнаў рублёў. Лідары па адлічэннях у бюджэт, будаўнічая галіна і перапрацоўка сельгаспрадукцыі. Паралельна ў рэгіёне вядзецца работа па пазбаўленні ад неэфектыўных актываў. Праблемныя і стратныя кампаніі далучаюць да стабільных прадпрыемстваў. Дзякуючы рэарганізацыі за апошнія 3 гады ў вобласці узбуйнілі 21 открытое акционерное товариство. В области акции передаются в управление по отраслевому принципу. В управлении задействованы 4 звена, и каждый из них выполняет свою задачу. Сегодня управляют акциями 8 комитетов и управлений облсполкома и 21 горисполком. Акции имеются в собственности всех районов области, за исключением Наравлянского. Общая цель и представителей государства, и органов владельческого надзора – это эффективно управлять акциями, способствовать прибыльной работе общества, получать от управления акциями дивиденды, содействовать росту стоимости акций. Аднак дывідэнды плацяць не ўсе. Частка таварыстваў не можа гэтага зрабіць за адсутнасці чыстага прыбытку або таму, што накіроўвае ўсе свабодныя грошы на мадэрнізацыю вытворчасці. Пры гэтым вартасць акцый расце разам з павелічэннем кошту актываў і асноўных фондаў прадпрыемстваў. IT на варте здароўя. У РНПЦ радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека стартавалі курсы па асваенні нейрасетак. Медыкі часова змянілі лічэбныя кабінеты на вучэбныя аўдыторыі. Для установы гэта чарговы лічбавы этап. Тут ужо працуе уласная платформа, інтэграваная ў цэнтралізаваную інфармацыйную сістэму аховы здароўя. На чарзе стварэнне аўтаматызаванага лабараторнага хаба. Пра сінергію высокіх тэхналогій і медыцыны далей у сюжэце. Стварэнне лабараторнага хаба – унікальны для краіны праект. У адзіны аўтаматызаваны цэнтр паступаюць біяматэрыялы з усяго рэгіёна, ад гарадскіх паліклінік да самых аддаленых раёнаў. Новая сістэма дазволіць апрацоўваць каласальныя потокі дадзеных у кругласутачным рэжиме. В год мы выполняем более 3,5 миллионов исследований, из которых именно централизованные занимают большую часть, это порядка 2,5 миллионов. Прежде всего, это переход на безбумажную технологию назначения анализов, когда пробирка с биоматериалом снабжается уникальным штрих-кодом, там содержится вся информация о пациенте, те назначения, которые необходимо выполнить, оборудование оценивает качество пробы, то есть можно ли ее принять к исследованию или нет. Інтэлектуальная сістэма можа апрацаваць вынікі самых складаных тэстаў за адзін дзень. Пры гэтым істотна памяншаецца рызыка памылак. У перспектыве плануецца зрабіць працэс поўнасцю аўтаномным. Прабіркі будуць перамяшчацца па канвееры без удзелу чалавека, а вынікі даследаванняў перадавацца ў медустановы праз сетку. Дзяржаўная лабараторыя імкнецца канкурыраваць з буйнымі камерцыйнымі сеткамі, захоўваючы пры гэтым галоўнае – худкасць абслугоўвання і высокую якасць дыягностыкі. Сейчас перед нами, министерством, поставлены задачи, в общем-то, глобальной цифровой трансформации отрасли, да, на основе центральной информационной системы здравоохранения. Наша информационная система КМИСБел, она внесена в реестр медицинских информационных систем именно в Республике Беларусь, да, и интегрирована и активно взаимодействует с центральной информационной системой здравоохранения. И это уже направлено на создание единого информационного пространства, как в рамках Министерства здравоохранения, так и в целом для пациента. То есть для того, чтобы у пациента в личном кабинете имелись все данные. Засваенне нейрасетак – новы выклік для РНПЦ. 60 супрацоўнікаў сталі першымі слухачамі курса па працы са штучным інтэлектам. У ролі настаўнікаў выкладчыкі практыкі з тэхнічнага універсітэта імя Сухога. По сути, программа очень обширная и охватывает применение искусственного интеллекта как на бытовом уровне, то есть это открытые системы языковых моделей, которые любой пользователь может использовать на своем смартфоне, ноутбуке, домашнем компьютере, так и конкретные
решения для медицинской сферы, для сферы здравоохранения. Списки, которые мы просили сотрудников записаться, очень быстро превысили все лимиты, да, то есть у нас интерес среди сотрудников очень большой к этим курсам. Считаем, что это первый такой задел. В дальнейшем мы будем эти курсы продолжать, будем охватывать все больше и больше наших сотрудников. Союз перадовой медицины и высшей технічнай школы открывае новые горизонты ў лячэнні пациентов. Технологии будучыні уже сегодня дапамагаюць ратаваць чалавечыя жыцці. Дмитрий Котаў, телерадиокомпания «Гомель» при падтрымцы СТБ. Ад роботатэхнікі і першай у рэгіёне лабараторыі Касперскага да метафарычных карт. Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны адчыніў дзверы для ўдзельнікаў маштабнага прэс-тура. Журналістам прэзентавалі інавацыйныя лакацыі і унікальныя студэнцкія стартапы. Падрабязнасці ў рэпартажы нашых карэспандэнтаў. У аснове смелага праекта 2 гады крапатлівай працы. Выкладчык псіхалогіі Анастасія Слесарава стварыла унікальную калоду метафарычных асацыятыўных карт для працы з пасвядомасцю. Галоўная фішка – аўтарскі прынт з лакальнай сімволікай. Тут і лагатып універсітэта, і нябесныя свяціла, і знакі псіхалагічнай дапамогі. У планах атрымаць патэнт на аўтарскую методыку, каб прафесійныя псіхолагі маглі выкарыстоўваць яе для барацьбы з трывожнасцю і эмацыйным выгараннем. Я давно работаю с метафорическими картами и всегда искала универсальную колоду, которая бы помогла работать с такими пациентами, с такими клиентами, где можно было бы работать и с тревожностью, и со страхами, с эмоциональным выгоранием, также для выявления домашнего насилия. На что, собственно говоря, направлена эта колода. Она универсальна тем, что она одна, можно работать в любых этих запросах, и не нужно покупать, как говорится, несколько колод. Очень ресурсно и финансово выгодно. Колода разработана на 2 части, она разделена. Первая часть – это наши страхи, то есть наши запросы, что нас волнует, переживаем. Вторая часть колоды посвящена именно ресурсам. Что мне может помочь, как я могу с этим справиться. Псіхалагічная лабараторыя «Альянс» – крэатыўная прастора, дзе смелыя ідэі атрымліваюць падтрымку. Вынікі працы маладых гомельскіх навукоўцаў цэняць на самым высокім узроўні. Наша лаборатория – одна из 3 лабораторий в стране, которые имеют 3 гранта спецфонда президента по поддержке одаренной, талантливой молодежи. И, соответственно, мы гордимся тем, какие результаты у нас есть по работе с ребятами, со студентами, потому что это студенческая наука, это студенческие исследования. И при этом мы участвуем в этом конкурсе. Получить этот грант очень сложно, это большая конкуренция в стране. Ад глыбінь чалавечай псіхікі да вышынь інжынернай думкі. На факультэце фізікі і інфармацыйных тэхналогій разгарнуўся сапраўдны інжынерны драйв, дзе студэнты не проста вучацца, а здзяйсняюць вынаходніцтвы. Напрыклад, прыладу для беспроводной перадачы энергии со звычайнага Wi-Fi роутера. Мой проект направлен на получение энергии за счет волн частотой 2,4 Гц. Он сделан на основе стандартных роутеров с более гибкой настройкой. Основная цель проекта используется для зарядки беспроводной имплантов, также носимой электроники. Расстояние пока в данном проекте от 30 сантиметров. Было на самом деле поначалу тяжеловато, но потом гораздо легче, когда комиссия спросила какие-то уточняющие детали. Хочу дальнейшего развития, хочу, чтобы не только я к этому приложил свою руку, чтобы как можно больше людей заинтересовались таким, как можно больше людей поучаствовали в создании такого прибора. Смелыя навуковыя стартапы і маштабныя праекты студэнтаў. Вынік мэтанакіраванай працы і стратэгічнага бачання кіраўніцтва. Мэта стварыць унікальнае асяроддзе, дзе маладыя навукоўцы могуць увасабляць свае ідэі ў жыццё. У нас созданы хорошие условия для учебы, и потому что одной учебой жизнь студентов не ограничивается. Есть масса творческих активностей, начиная от студенческого клуба, студенческого театра и заканчивая студенческими научно-исследовательскими лабораториями. Інтэграцыя перадавой навукі і рэальнай вытворчасці. ГДУ імя Францыска Скарыны пацвярджае статус аднаго з вядучых інтэлектуальных цэнтраў краіны. Бо калі ў студэнцкай ініцыятывы ёсць магутная падтрымка, нават самыя амбіцыйныя праекты знаходзяць практычнае прымяненне і фарміруюць тэхналогіі будучыні. Крысціна Іванушкіна, Владзіслава Галабокіна, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».
Тэлерадыёкампанія «Гомель» у ліку пераможцаў 19-го рэспубліканскага творчага конкурсу Генеральнай пракуратуры. Наша кампанія вязе са сталіцы адразу 2 ўзнагороды. У намінацыі «Лепшы цыкл матэрыялаў аб дзейнасці пракурора ў крымінальным працэсе» перамогу атрымаў калектыў праграмы «Де-факта». Журы высока ацэніла прафесіяналізм каманды ў асвятленні складаных судовых працэсаў. Яшчэ адзін гучны поспех у спецыяльнага праекта «Дулаг-121 асуджаныя». Наймацнейшая дакументальная стужка пра геноцид беларускага народа стала лаўрэатам у намінацыі «Лепшы творчы праект». Заслужаныя дыпломы пераможцаў уручыў генеральны пракурор Рэспублікі Беларусь. Новый телесезон «Фактор Бай» абяцае быць плённым. Вакальнае шоу адкрыла адборачныя туры. Першым кастынг прыняў Брэст. У Гомелі адборы 6-го сезона «Фактор Бай» і «Фактор Бай 60» пройдуць 30 чэрвеня і 1 ліпеня. Як трэба спяваць, каб журы ацаніла, і наколькі поспех артыста залежыць ад яго сцэнічнага вобразу, даведвалася Ганна Кустачова. Говорят, что 80% успеха артиста на сцене составляет образ. Ну, внешний вид, туфли, платье. Как считаете, миф или правда? В сегодняшних реалиях правда. Потому что сейчас голосом никого не удивишь. Так это назовем. Вот. В первую очередь, конечно, играет образ. Может быть, яркий образ и немного пение хуже, чем у того, кто круто поет, все равно яркость образа выведет на первую сторону. Человек, который будет петь круто, но ничего не подавать ни образом, ни как-то не актерской игрой, то он все-таки будет на втором плане. Рабіце тое, што дазваляе адчуваць сябе шчаслівым. Будьце шчырыя ў першую чаргу перад сабой. Такія парады сваім вучням дае перад выхадам на сцэну кіраўнік вакальнай студыі Настасія Віцебская. Яе музычнаму цэху хутка споўніцца 12 гадоў. За плячыма вучня ў тысячы конкурсаў і перамог, у тым ліку і на міжнародных арэнах. Анастасія дзеліцца сваімі ведамі не толькі з суайчыннікамі. Геаграфія спевакоў шырока. Расія, Ірландыя, Мексіка, Германія. Сакрэтаў ні ад кога не хавае. Основа – это не громкость, основа – это душа. Ну, по факту песни – это и есть душа, да? Мы в пении не думаем по большей степени. Точнее, когда мы думаем, мы чаще делаем ошибки. Надо чувствовать. И это самое главное. К сожалению, сейчас все рвутся за тем, чтобы показать все свои голосовые данные. От и до. У нас в студии тоже это не исключение. Да, мы тоже стараемся показать вокальные данные, но я их учу еще, чтобы они могли достучаться образом. Как бы ты круто ни пел, если ты не подаешь смысл песни, не чувствуешь ее, то ну, не то, что места у тебя не будет, да, тебя просто не запомнят. А самое главное для артиста – это что? То, чтобы его запомнили. Вучні студыі прымаюць удзел у «Фактор Бай» з першага сезона. Часцей гэта падлеткі, і многія з іх як на заняткі, так і на адборы прыязджаюць розных гарадоў. Марыя Дудар Светлагорска скончыла 11 класаў і плануе паступаць ва універсітэт культуры і мастацтва на эстрадны вакал. У адборы на «Фактор Бай» таксама мае вопыт. Я езжу на конкурсы очень часто, вот как раз из 5 лет начала ездить. Мне очень нравится, я обожаю ездить на конкурсы, это какой-то опыт. Я после конкурса сразу становлюсь сильнее, как бы у меня сразу плюс уверенности. Ну, я обожаю участвовать, обожаю соревноваться, мне нравится. За этот год я очень поменялась, я чувствую это, я очень намного стала уверенней, я чувствую себя намного увереннее на сцене. И в целом теперь мне вокал еще больше приносит кайфа, мне нравится выступать, мне это все нравится, то есть вообще я чувствую себя в своей тарелке. Двадццатідвухгадовая Александра Чорная працуе на гомельскім прадпрыемстве вязальшыцай. Як на працу, так і на заняткі прыязджае з Рэчыцы. Музыка для Сашы ўсё жыццё. Гэта тое, дзеля чаго варта жыць. Вакал у нейкі перыяд стаў адушаны ў працэсе доўгага лячэння. Вокалом я начала заниматься с 5 или с 6 лет. Этому поспособствовало лечение в Минске в Боровлянах в онкоцентре. К нам приезжали артисты. Я поняла, что это очень интересно, очень круто. И чтобы лечение давалось легче, я попросила маму, чтобы она меня отвела петь, чтобы я пела, и лечение проходило легче для меня. На «Фактор Бай» я хочу получить в первую очередь новый опыт, так как это уже другой телепроект. И, конечно же, просто
попробовать свои силы снова. Каб прыняць удзел, трэба запоўніць анкету і прыйсці на праслухоўванне. З сабой трэба мець дакументы для пацвярджэння асобы. У Гомелі адборы пройдуць 30 чэрвеня і 1 ліпеня з 12 до 18:00 па вуліцы Камунараў 6. Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У 6 раёнах Гомельскай вобласці дзейнічаюць абмежаванні на наведванне лясоў. Пра гэта сведчыць інтэрактыўная карта Міністэрства лясной гаспадаркі. Абмежаванні захоўваюцца ў Брагінскім, Ельскім, Калінкавіцкім, Мазырскім, Нараўлянскім і Хойніцкім раёнах. На астатняй тэрыторыі краіны і паўднёва-ўсходняга рэгіёна наведванне лясоў дазволена. На карце яны адзначаны зялёным колерам. У Мінлясгазе нагадалі, што перад паходам у лес неабходна даведацца актуальную інфармацыю на афіцыйным сайце ведомства, дзе размешчана інтэрактыўная карта. Яна аператыўна абнаўляецца ў адпаведнасці з сітуацыяй у лясах. 27 чэрвеня ў Гомелі пройдзе экстрэмальны забег з перашкодамі «Рысіная сцежка». Арганізатары запрашаюць удзельнікаў старэйшых за 16 гадоў для рэгістрацыі. Дыстанцыя ў 5,5 кіламетраў у зарэчнай зоне ракі Сош уключае 20 выпрабаванняў на цягавітасць і спрыт. Удзельнікаў чакаюць водная перашкода, пераадоленне балота, перамяшчэнне па-пластунску, лажанне па канаце і многае іншае. Непаўналетнія удзельнікі змогуць далучыцца да забегу пры наяўнасці распіскі ад бацькоў. Рэгістрацыя на сайце running.by. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. В Гомеле задержали бесправника в состоянии алкогольного опьянения. В дежурную часть ГАИ поступило сообщение от очевидцев о том, что за рулем автомобиля «Тойота» может находиться нетрезвый водитель. Экипаж прибыл к месту вызова и обнаружил иномарку. На требование об остановке водитель не отреагировал и попытался скрыться, однако был задержан. За рулем оказался 39-летний гомельчанин. Менее месяца назад его уже привлекали к ответственности. Результат медицинского освидетельствования показал более 1,7 промилле алкоголя. По факту происшествия составлены 4 административных материала. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Автомобиль помещен на охраняемую стоянку. За минувшие сутки на Гомельщине произошло несколько пожаров. Первый вызов поступил из Петриковского района. В деревне Мышенко горели 2 хозяйственные постройки и легковой автомобиль. В результате уничтожена хозяйственная постройка, легковой автомобиль. Повреждены кровли и стены во второй хозпостройке. Причина происшествия устанавливается. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не эксплуатируйте неисправные электроприборы. Следите за исправностью электропроводки во всех строениях на придомовой территории. В случае пожара звоните по телефону 112. В Житковичском районе на проезжую часть дороги упало дерево. Инцидент зафиксирован в деревне Белое. По прибытии на место спасатели обнаружили, что дерево перегородило проезд в обе стороны. Сотрудники МЧС убрали его при помощи бензопилы. Никто не пострадал. 38-летний житель Рогачевского района поджег баню знакомых, с которыми у него был давний конфликт. Мужчина поехал на АЗС, наполнил канистру и вернулся к дому. Разлив бензин в 3 местах бани, которая находилась возле жилья, поджег горючую жидкость и спокойно уехал. Огонь увидели соседи и позвонили хозяйке и пожарным. Пламя потушили, а поджигателя вычислили. В отношении него возбуждено уголовное дело за умышленное уничтожение чужого имущества. Мозырская «Славия» поделила очки в гостевом поединке против «Торпедо Белаз». Голы команды оставили на второй тайм. Сначала вперед вышли подопечные Ивана Биончика. Отличился Черноок. Однако удержать победный счет не удалось. Лисакович восстановил паритет 1-1. «Славия» расположилась на 9-й строчке в турнирной таблице. В активе команды 14 набранных баллов. Тем временем Гомель-2 в матче первой лиги уступил на домашнем поле Неве. В первом тайме, как и в предыдущем поединке, команды присматривались друг к другу, оставив голы на вторую половину матча. Гости выстрелили дуплетом, поставив хозяев в неудобное положение. Вскоре подопечные Андрея Юсипца сократили разницу в счете. Однако вырвать хотя бы ничью не удалось. Поражение 1-2. А теперь к трансферным новостям. Состав «Металлурга» пополнил российский вратарь Егор Громовик. Игрок-воспитанник Нижегородской школы хоккея. Выступал за «Чайку» и «Легион» в МХЛ. Также успел проявить себя в тюменском «Рубине» из ВХЛ.
И еще одна трансферная новость из стана «Металлурга». Защитник Владислав Наумов проведет 6-й сезон в команде. Игрок обороны подписал новое соглашение с клубом. Наумов – самый молодой 4-кратный чемпион страны в истории экстралиги. Все кубки выиграл с «Металлургом». В минувшем сезоне защитник провел 44 встречи с учетом плей-офф и отличился 5 голевыми передачами при показателе полезности +4.